Евангелле паводле Мацвея. Калі Езус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею. Пакінуўшы Назарэт, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме прыморскім, у межах Забулона і Нефталія, каб збылося сказанае прарокам Ісаем, які кажа: «Зямля Забулонава і зямля Нефталіева на шляху марскім за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценню заззяла святло». З таго часу Езус пачаў прапаведаваць і казаць: «Кайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». Езус хадзіў па ўсёй Галілеі, навучаючы ў сінагогах іхніх і абвяшчаючы Евангелле валадарства. Ён лячыў усялякую хваробу і усялякую немач у людзей. Таму пайшла пра яго чутка па ўсёй Сірыі. Пачалі прыводзіць да яго ўсіх нямоглых, што цярпелі на розныя хваробы і слабасці, апанаваных злымі духамі, эпілептыкаў і паралізаваных. І ён вылечваў іх. За ім ішлі вялікія натоўпы з Галілеі і Дэкаполіса, з Єрузалема, Юдэі і з-за Ярдана.